Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. За апошні тыдзень да мяне далучылася больш за 200 чалавек і я рада вітаць вас усіх. Давайце разам прыемна бавіць час і пашыраць роднае слова. І сёння я вам распавяду доўгачаканую развязку таямніцы сядзібы. 5-я частка гісторыі называецца «Не ўсё так проста». І перад тым, як мы пачнем, у салодкім трымцені нагадаю вам, цісніце падабайкі і пішыце каментары. Вашая ўвага натхняе. Жнівень насунуўся на Менск шэрай коўдры пухнатых хмарын. Яны лілі свае слёзы на разнакаляровыя парасоны мінакоў, што рушылі па маставой хуткай неаднароднай плынню. Ад плынні тая аддзялілася адна вытанчаная фігурка з жоўтым, як соніка, парасонам. Наблізілася да высокіх драўляных дзвярэй і схавалася за імі. «О, небагаць сёлета зацягваецца», – пачуўся ў працоўным кабінеце Стэпаніды ласкавы галасок Эміліі Міхалевіч. Жанчына страсянула парасонам, кінула яго ў куток, паставіла на стол кубачкі з духмянай кавай і спытала: «Якія навіны?» Стэпаніда адпіла кавы і задавальненнем паглядзела на сяброўку. Тая апусцілася ў крэсла насупраць і апраўляла свае чорныя, як смоль, хвалі валасоў. «Прыйшло канчатковае заключэнне», – павольна адказала Стэпаніда. Алесь Будзько стрымаў слова. Падчас пажару нас у сядзібы не было, а прычынай назвалі невядомых хуліганаў, якія палілі касцёр уночы. «Трэба які прэзент даслаць участковаму?» – задумліва спытала Эмілія, накручваючы пасму валасоў на тонкі пальчык. «Калі мы больш не з'явімся ў тых мясцінах, то і будзе лепшы падарунак для капітана», – пажартавала Стэпаніда і выцягнула з шуфлядкі тоўстую тэчку. З яе Шыбека дастала кіпу раздрукаваных папер. Эмілія выняла са сваёй торбачкі такі ж пакунак. «Што цікавага знайшла ў запісах Рэйтана?» – спытала Стэпаніда. «Пан Тадэўш мала пісаў пра асабістае, толькі хімічныя формулы, разлікі, малюнкі колаў і лабараторных установак». Эмілія адгарнула неабходную старонку і паказала сяброўцы. «Яны працавалі над формулай, так пан Рэйтан гэта і называў і бясконца паўтараў: формула зноў не працуе». «А ты слушна заўважыла аднойчы, рабілі алхімічныя эксперыменты», – паківала галавой Стэпаніда і паказала сяброўцы адсканаваны разварот дзённіка пана К. На паперы ясна бачылася ўстаноўка крэсла з трубкамі, якую сяброўкі напаткалі ў таямнічым скляпенні. «І ёсць яшчэ некалькі малюнкаў на працягу дзённіка, больш удасканаленых», – працягвала Стэпаніда. «А на адным чарцяжы ёсць кароткае тлумачэнне. Сутнасць у тым, каб рэактывы павольна награваліся, утваралі нейкі эфір, пары якога неабходна ўдыхаць». «Сапраўды інгалятар нейкі пабудавалі», – усміхнулася Эмілія, разглядаючы малюнак. Стэпаніда працягнула. «Пан К. пісаў, што менавіта на такую устаноўку яго натхніў стары хімік з Лондона, былы прафесар пана Рэйтана. То бок крэсла ўжо цалкам ягоная прыдумка, хоць ён і працаваў з формуламі свайго Тадэвуша. У адным запісу пані Каханак гэтак і напісаў». Шыбека адгарнула неабходную старонку і прачытала зроблены ёю пераклад. «Мой добры дружа, ты быў вельмі блізка. Як бы я хацеў дазвацца да цябе скрозь тую цемру, за якой, можа, ты і дагэтуль існуеш. Хоць ты і не верыў ніколі ў жыццё пасля смерці, але я верыў за нас дваіх, таму спадзяюся, што ты цяпер разам з гаспадаром нашым. Цябе нічога не турбуе, і, можа, ты цяпер бачыш мяне, як я пішу гэтыя радкі. Пане мой каханку, любы Тадэвуш, формула твая працуе. Я збудаваў складаны шкляны алтар, у якім рэчывы паступова награваецца, і напрыканцы выдзяляецца эфір, той самы, што мы з табой так доўга шукалі». «А ад чаго памёр Тадэўш Рэйтан?» – спытала Эмілія, дапіўшы каву. Стэпаніда адкінулася на спінку крэсла і паглядзела скрозь высокія вокны на шэрыя хмары, якія, падавалася, наліплі на небасхіл і не рухаюцца. «Ну, калі коратка, ад моцнай крывастраты», – адказала Шыбека. «Падрабязнасці ніхто не ведае, бо замешаная палітыка». «Тапчыце мяне, не тапчыце дзяржавы, яго словы?» – спытала Эмілія, і калі сяброўка кіўнула ў адказ, прыгадала. «У першым дзённіку, што мы вывучалі, пан К. згадваў нешта». Міхалевіч насупілася і выцюхнула вусны трубачкай, як рабіла заўсёды, калі думала пра штосьці засяроджана. «Сэрца тваё не вытрымала болі за радзіму нашую», – прыгадала яна запіс. «Ну, для вялікага княства то былі цяжкія і змрочныя часы», – уздыхнула Стэпаніда. «А пан К. мог выказвацца метафарычна, бо яны былі верныя мужы сваёй краіны, і сэрцы іхныя хваляваліся за будучыню». «Ой, ну перасыпала ж ты цукру», – засмяялася Эмілія. «Не рамантызуй, князі ды магнаты турбаваліся першапачаткова за лёс сваёй маёмасці. Маеш рацыю. Але трэба ўдакладніць, што маёмасць іхная была не сядзіба ці поле якое, а ўся краіна». Сяброўкі, працягваючы філазофстваваць, апрануліся, падхапілі парасоны і пайшлі.
Праходзячы цераз адну з заляў музею, Стэпаніда кінула позірк на сцяну з партрэтамі. Вось ён, дарэчы, яна пацягнула Эмілію за рукаў. Вось ягоныя дзённікі мы вывучалі з табой і ягоную таямніцу амаль адкрылі. Караль Станіслаў Радзівіл, альбо пані Каханку. І як толькі Стэпаніда прамовіла поўнае імя гістарычнай асобы, што пранізлівым позіркам глядзела на свет не першае стагоддзе, пазл у галаве Шыбекі склаўся ў цэлую карціну. «Станіслаў!» – прашаптала Стэпаніда і кінулася ў свой кабінет. Эмілія дагнала сяброўку і, аддыхваючыся пасля 2 лесвіц, спытала: «Што ўжо здарылася?» Стэпаніда расклала на стале арыгіналь нататніку пана Каханка і візітную картку спадара мецэната. «Глядзі», – загадала яна сяброўцы, – «уважліва глядзі». Эмілія схілілася над старонкамі і пераводзіла позірк з рукапісных радкоў на картку. «І што я павінна заўважыць?» – не разумела яна. «Караль Станіслаў Радзівіл», – прамовіла Стэпаніда паўшэпатам. Ад хвалявання ў яе перахапіла дыханне. «І Станіслаў Радзівілаў». «Ну, гучыць падобна, але ж…» – пачала недаверліва Эмілія і спынілася, бо вока яе зачапілася за літары. «Почерк!» – усклікнула яна. «Почерк адрозніваецца тут на візіцы і ў дзённіку. Але асноўныя рысы супадаюць, глядзі!» Эмілія акуратна дакранулася завостраным алоўкам да паветра над карткай, рухам паўтараючы цяжкія завіткі залачоных літар, а потым таксама зрабіла над старонкай нататніка. Вугал нахілу, завіткі на вялікіх літарах і асабліва вось гэтая «К». Эмілія паказала на літару «К» з кропкай. Дакладна такой жа літарай «К» пан Каханак пазначаў сябе ў дзённіку. І цяпер паглядзі на партрэт яшчэ раз. Стэпаніда адкрыла электронную рэпрадукцыю на сваім камп'ютары. «Пазнаеш?» Эмілія насупілася, задумліва пагрукла пальчыкам па вуснах. «Я блізка не бачыла твайго спадара мецэната», – нарэшце прамовіла яна. «Але мне падаецца, што ў іх з панам Каханкам вельмі падобны ганарысты позірк». Стэпаніда зірнула на гадзіннік. «2:30», – працягнула яна і паглядзела на сяброўку, шырока усміхаючыся. «Можа, ты планавала сёння пасля абеда паехаць за горад?» Налепленыя да небасхілу хмары засталіся над Менскам, а бліжэй да нясвіжу покрыва аблокаў прарывалася промнямі цёплага жнівеньскага сонца. Эмілія спыніла машыну каля ўжо знаёмага невялічкага дома. Сад вакол яго, абвешаны духмянымі яблыкамі і грушамі, тануў у святле нізкага чырвонага сонца. У адным з акенцаў драўлянага дома за разной фіранкай вінілася цьмяная настольная лямпа. Эмілія адчыніла дзверы, каб выйсці з машыны, але Стэпаніда пацягнула яе за руку. «Я ж не звар'яцела!» – расхваляваная Шыбека часта дыхала. «Гэта ж літаральна адзін і той жа чалавек! Ды пачакай з высновамі!» – супакойвала яе Эмілія. «Цяпер твая памяць можа жорстка жартаваць цябе, таму не спяшайся!» Глыбока дыхаючы, Стэпаніда пасядзела яшчэ хвілінку. Яна знайшла, з чаго пачаць размову і, вярнуўшы сябе ўпэўненасць, выйшла з машыны. На здзіўленне сябровак спадар мецэнат адкрыў дзверы амаль адразу. Вялікія, крыху лупатыя вочы пытальна глядзелі на жанчын. Куточкі некалі пухлых вуснаў кранула ледзь прыкметная ўсмешка. «Спадар, калі ласка, некалькі пытанняў!» – усміхнулася яму Стэпаніда. «Навошта вы перадалі ў музей дзённік пана Каханка, а потым увесь час рабілі перашкоды на раскопе?» Мужчына выглядаў здзіўленым. Пэўна, ён не чакаў, што Шыбека гэтак хутка здагадаецца. «Ненаўмысна!» – прагучаў прыгожы мяккі голас. Складаў кнігі і не заўважыў, як трапіўся і дзённік. «Атрымліваецца, вы наадварот не хацелі, каб хтосьці пабачыў ваш дзённік і адкапаў таямніцу, над якой вы працавалі ў сядзібе 2 стагоддзі таму». Спадар Станіслаў насупіўся і збіраўся ўжо зачыніць дзверы, але Эмілія спыніла яго сваім пытаннем прапановай. «Пэўна, вы б хацелі вярнуць свой дзённік». Мецэнат паглядзеў на яе, затым вярнуў пытальны позірк на Стэпаніду. «Думаю, я б змагла гэтае арганізаваць», – пацвердзіла тая. Мужчына недаверліва усміхнуўся, але спытаў: «Што вы хочаце за сваю паслугу?» «Спадар Караль Станіслаў Радзівіл, зрабіце ласку. Адкажыце, пані Каханку, над чым вы эксперыментавалі разам з панам Рэйтанам?» Стэпаніда памарудзіла крыху і дадала: «Вы стварылі эліксір несмяротнасці?» Спадар мецэнат на імгненне разгубіўся. Тонкія дугі броваў падскочылі на ілбе, а рот адчыніўся. Але мужчына хутка ўзяў сябе ў рукі, усміхнуўся халоднай усмешкай і хуткім рухам зачыніў перад сяброўкамі дзверы. Праз хвіліну-другую ён паказаўся ізноў і працягнуў жанчынам яшчэ адзін нататнік з 2 закладкамі. Эмілія хутка прабегла вачыма і патлумачыла сяброўцы.
Запісы Веранікі і Анны Радзівіл. Піша, што брат яе Караль знік раптоўна. Ніхто не бачыў яго і не ведаў, дзе той знаходзіцца. Хадзілі чуткі пра п'янства, пра забойства. Вераніка як магла абвяргала іх і нават пісала лісты ад імя брата, у якіх ён быццам аддаваў распараджэнні. Так доўжылася амаль 2 гады. У 1790 Вераніка фальсіфікавала смерць брата, арганізавала пахаванне і абвясціла паўгода жалобы па браце. Эмілія задумліва пажавала вусны. То бок, дакладна невядома, жывы ён ці памёр. Спадар мецэнат адгарнуў наступную старонку і паказаў, дзе трэба чытаць. 1829 пачала Эмілія. За год да смерці Веранікі, дадала Стэпаніда. Піша, што ў Варшаве сустрэла чалавека, які казаў, нібы бачыў яе брата жывым. Такім, якім той выглядаў больш за 40 гадоў таму. Вераніка здзіўляецца, яна разумее галавой, што гэтае немагчыма, аднак памятае, што пахаваная трудна засталася пустая і спадзяецца, што з братам Каралем усё добра і цяпер. Эмілія перагарнула старонку і ўбачыла стары чорна-белы здымак. Сяброўкі прыглядзеліся. Тое было пахаванне Веранікі і Анны Радзівіл. Шмат гасцей прыйшло правесці яе ў апошні шлях. Сярод іх сяброўкі ўбачылі ўжо знаёмы твар Караля Станіслава Радзівіла. Гэта ён! Прашаптала Стэпаніда ў вуха сяброўцы. Шыбека ўздыхнула. Таямніца была адкрыта. Яна выняла з торбы шчыльны пластыкавы пакунак і, як і абяцала, вярнула гаспадару ягоны дзённік. Апошняе пытанне, пані каханку, з надзеяй паглядзела на яго Стэпаніда. Той схіліў галаву, жэстам дазваляючы жанчыне спытаць. Вы стварылі эліксір несмяротнасці, які сапраўды працуе, але пакінулі ўсе нататнікі ў склепе. А калі мы працавалі на раскопе, вы чынілі нам перашкоды. Чаму, пані каханку? Чаму вы не хацелі, каб формулы пабачыў увесь астатні свет? Мужчына цяжка ўздыхнуў. У адно імгненне ён асунуўся. Надзьмутыя грудзі схаваліся ў складках пінжака. Вакол вачэй праступілі цёмныя кругі. Можа, яны былі і раней, але за ганарыстым і важным позіркам Стэпаніда не заўважала іх. Нават у росце, падавалася, мужчына страціў некалькі сантыметраў. Стомленым позіркам ён абвёў сябровак і адказаў, каб больш нікому не давялося перажыць тое, што адбылося са мной, і зачыніў дзверы.